Угу. Бяры тэкст. Вось ляжыць на. Ну, стрым я не аб'яўляў, таму, мабыць, мала людзей будзе. Чакаем, можа, хтосьці падыдзе. Слава Ісусу Хрысту, дарагія сябры, усе, хто аглядае мяне анлайн або по запісу. Ведаем, што наша краіна перажывае цяжкія падзеі. Молімся за ўсю нашу краіну, за канкрэтных людзей, за тых, хто цяпер знаходзіцца ў шпіталях з рознымі траўмамі, за загінулых. Молімся за нашу краіну. Благаслаўлёны Бог наш, спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Божа наш, слава Табе. Уладару нябесны, суцяшальніку Духу праўды, Ты ўсюды прысутны, усё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі, пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашы. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. О, Всесвятая Троица, жалься над нами, Господи, очисти грехи наши. Уладару, даруй вышинству наши, святый наведай, здоровей немощи наши, деле Твоего имя. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Ойча наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди воля Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Но Твое владарство и силы, и слава Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Господь Бог, и Он з'явился нам, благословенный тот, кто приходит в имя Господняе. Господь Бог, и Он з'явился нам, благословенный тот, кто приходит в имя Господняе. Дзякуйце Госпаду, бо Ён добры, па міласэрнасці Яго на ўсе вякі. Господь Бог, и Он з'явился нам, благословенный тот, кто приходит в имя Господняе. Акружылі мяне з усіх бакоў, але імем Гасподнім я супраціўся ім. Господь Бог, и Он з'явился нам, благословенный тот, кто приходит в имя Господняе. возвещать учинки Господа. Господ Бог явился нам, благословил и той, кто приходит в имя Господняе. Камень, откинутый будовниками, стался угловым каменем, от Бога гэта дивное в наших очах. Господ Бог явился нам, благословен и той, кто приходит в имя Господняе. Мы ўдзячны слугі Твае, Госпадзе, за дабрадзействы, якімі Ты нас абдарыў. Славім і праслаўляем Цябе, аддаём хвалу і дзякуем Табе, узвялічваем у песнях Тваю добрасардэчнасць і з любоўю ўсклікаем: Дабрачынны Збавіцелю наш, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх, і благаславі набытак Твой. Даруй супакой нашай краіне і перамогу над усімі нягодамі, і захавай верны Твой народ сілаю Твайго крыжа. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Прокимен. Буду пеять Господа, яки добро мне учинил, буду славить имя Господа Всевышнего. Буду пеять Госпаду, які дабро мне ўчыніў, буду славіць імя Госпада Усявышняга. Усцешыцца сэрца маё ў збаўленні Тваім. Буду пеять Госпаду, які дабро мне ўчыніў, буду славіць імя Госпада Усявышняга. Буду пеять Госпаду, яки добро мне учинил. Буду славіць імя Госпада Усявышняга. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Рымлянаў. Слухайма ўважліва. Браты, хто можа адлучыць нас ад любові Хрыстовай? Гора, ці ўціск, ці пераследаванне, ці голад, ці нагата, ці небяспека, ці меч. Бо напісана: «За Цябе забіваюць нас кожны дзень, лічаць нас за авечак, прызначаных на зарэз». Але ўсё гэта перамагаем, дзякуючы таму, хто нас палюбіў. Я ўпэўнены, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашнія рэчы, ні тыя, што маюць быць, ні сілы, ні тое, што высока, ні што глыбокае, ні якое-кольвечы іншае стварэнне не зможа нас адлучыць ад любові Бога, што ў Хрысце Ісусе Госпадзе нашым. Праўду кажу ў Хрысце, не маню, сведчыць мне сумленне маё ў Духу Святым, што ў сэрцы маім маю вялікі сум і боль няспынны. Я жадаў бы лепш сам быць адлучаным ад Хрыста за братоў маіх, родных целам ізраільцянаў, якім належыць усынаўленне, і хвала, і запаветы, і данне законаў, і выкананне службы Божай, і прырачэнні. Да іх належаць працы, з іх таксама Хрыстос целам, каторы ёсць над усім, Бог благаслаўлёны на векі. Амін. Мудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. З глыбіні клічу Цябе, Госпадзе, Госпадзе, пачуй голас мой. Алілуя, алілуя, алілуя. Хай вушы Твае будуць уважлівыя да голасу малення майго. Алілуя, алілуя, алілуя. І каб быць нам дастойнымі слухаць святое Евангелле Госпада Бога молім. О Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час фарысеі ўчынілі раду, як злавіць Ісуса на слове, і паслалі да Яго сваіх вучняў разам з ірадыянамі. Тыя спыталіся ў Яго: «Настаўнік, мы ведаем, што Ты справядлівы і настаўляеш праўдзіва на Божую дарогу, і не зважаеш ні на каго, бо не глядзіш на асобу. Скажы нам, як табе здаецца, ці можна аддаваць падатак кесару, ці не?» Ісус, ведаючы іхнюю няшчырасць, адказаў: «Чаго вы мяне выпрабоўваеце, крывадушнікі? Пакажыце мне падатковую манету». Яны прынеслі яму дынар. І ён спытаў іх: «Чыя гэта выява і надпіс?» Яны адказалі: «Кесара». Тады ён сказаў ім: «Дык аддавайце кесара кесару, а Божае Богу». Пачуўшы гэта, яны здзівіліся і, пакінуўшы яго, адышлі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, усіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўрад належнай улады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою гэтай краіны. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры і мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Мы, нягодныя слугі Твае, Збавіцелю, Уладару і Госпадзе, прыходзім да Тваёй спагадлівасці і дзякуем са страхам і трымценнем за ўсе дабрадзействы, якімі Ты шчодра абдарыў нашу краіну Беларусь, і, прыпаўшы да Цябе, пакорна просім захаваць яе свабоднай і ў супакоі. Пакажы Тваю заўсёдную міласэрнасць нашаму беларускаму народу, спаўняючы ўсе ягоныя добрыя жаданні і намеры, і дай яму дух справядлівасці, згоды, братняй любові і шчырай набожнасці горача. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў і сёстраў нашых у Хрысце, усіх хрысціянаў і ўсіх беларусаў. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Выслухай нас, Божа, Збавіцелю наш, надзея ўсіх, што жывуць на зямлі, і тых, што далёка на моры, і будзь спагадлівы да нас, грэшных, і змілуйся над намі, бо Ты міласэрны і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны Уладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў і законы для ўсяго ўстанавіў, кожнаму месца прызначыў, а род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі і зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашы правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых. Даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў. Барані нас ад крыўды варожай і дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові. Дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці. Загаі нашы асабістыя і народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеля атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвятлі наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным і сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаны шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу, а бацькаўшчыне на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўзгадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, якія Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развівацца і закрасаваць Табе на славу, усяму людству на карысць. Благаславі працу сяляна на ралі, работніка на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу Украіну Тваім святым покрывам і будзь нашай апякункай і заступніцай. І Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, усе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланства, і каб мы ўнеслі свой уклад у агульнае дабро тут на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна аддавалі славу, пашану, пакланенне Богу ў Тройцы Адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мудрасць, Усесвятая Багародзіца, збаў нас. Больш годную пашану за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу Цябе мы ўзвялічваем. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, малітвамі Усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі Айца нашага, Кірыла біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, малітвамі святога мучаніка Іазафата, архібіскупа Полацкага, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога, Айцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Магутны Божа, Уладарцу светаў, вялікіх сонцаў і сэрц малых, над Беларуссю ціхай і ветлай, рассыпь праменні свае хвалы, дай спору працы, штодзённай шэрай, на лусту хлеба, на. Пашлі.